Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Міхаіл Сеніцын. Глядзіце ў гэтым выпуску. Вада не пройдзе. Будаўніцтва ахоўных дамб праінспектаваў міністр па надзвычайных сітуацыях. Новы інвестпраект. У Гомелі з'явіцца тэхнічны цэнтр абслугоўвання і рамонту авіятэхнікі. Беларуская жанчына — сімвал сілы і натхнення. У школах па ўсёй краіне правялі адкрытыя ўрокі. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. На Гомельшчыне ўзвядуць 5 новых дамбаў. Яны з'явяцца сёлета і ў наступным годзе ў абласным цэнтры, пасёлках Чонкі і Ільіч. Да завяршэння ідуць работы на аб'екце ў Сеўрюках Гомельскага раёна. Ход будаўніцтва праінспектаваў міністр па надзвычайных сітуацыях Рэспублікі Беларусь Вадзім Сіняўскі. Падрабязнасці далей у сюжэце. Паляна — невялікі пасёлак на тэрыторыі Чонкаўскага сельсавета. Населены пункт размясціўся на беразе Сожа і пастаянна пакутаваў ад паводак. Рака затапляла участкі, дамы, падвалы і дарогі. Ранее были, да, у нас затапливала улицу так, что мы не могли проехать, попасть к дому, машины оставляли за несколько улиц до своей, скажем так. В этом году надеемся, то, что дамба спасет ситуацию и такого не будет. Дапамагчы жыхарам вырашылі фундаментальна. Вялікая дамба працягласцю каля 4 кіламетраў абароніць ад падтаплення Чонкі, Сеўрукі і Паляну. Завяршэнне работ запланавана на канец вясны. Высота дамбы средняя около 6 метров. Готовность дамбы составляет 90%. Из основного материала подрядчику нужно довести порядка 22 тысяч кубов песка. Ну, сейчас мы делаем пусконаладочные работы насосной станции. З ходам узвядзення дамбы ў Гомельскім раёне азнаёміўся міністр па надзвычайных сітуацыях Вадзім Сіняўскі. У зоне ўвагі гатоўнасць падраздзяленняў рэгіёна да паводкі. Падстаў для засцярогі наконт падтапленняў пакуль няма. Если в последующем будет резкое повышение уровня воды, то, по крайней мере, уже существующие защитные дамбы позволят должным образом этот вопрос контролировать и своевременно оказывать помощь населению без каких-либо последствий для обеспечения жизнедеятельности нашего населения. Калі хтосьці чакае вялікай вады сёлета, той памыляецца. Прэзідэнт Беларусі Аляксандр Лукашэнка выключыў пагрозу моцных паводак вясной. Паводле звестак Белгідрамета, максімальныя ўзроўні вады на Гомельшчыне чакаюцца блізкія да сярэдніх шматгадовых. Тым не менш, падрыхтоўка вядзецца зыходзячы з горшага варыянту развіцця сітуацыі. Алеся Федарцова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Новы буйны інвестпраект. У Гомелі на базе свабоднай эканамічнай зоны з'явіцца цэнтр па абслугоўванні і рамонце авіятэхнікі. У якасці рэзідэнта зарэгістравана таварыства з абмежаванай адказнасцю САП «Аэра». Вядома, што фінансаванне праекта ажыццяўляецца за кошт расійскіх інвестыцый у аб'ёме больш за 1,5 мільёны еўра. Прадугледжваецца стварэнне 22 працоўных месцаў. Пачатак работ запланаваны на 2027 год. Рэалізоўвацца праект будзе на тэрыторыі аэрапорта Гомель. Пад яго тут выдзелена каля 6 тысяч квадратных метраў. Основная задача свободной экономической зоны Гомель-Ратон – это привлечение инвестиций в Гомельскую область и Республики Беларусь. Поэтому мы делаем все возможное, предоставляем услуги новым нашим резидентам, чтобы они развивались, делаем бизнес-планы. Свободная экономическая зона дает преференции для наших резидентов, поэтому на сегодняшний день не только занимаемся данным, что мы зарегистрировали, и также у нас тоже запланированы в ближайшее время регистрация новых резидентов. Плануецца, што ў новым цэнтры будзе абслугоўвацца не толькі беларуская авіятэхніка. Геаграфія кліенцкай базы маштабная. Ёсць намер ахопліваць тэрыторыі СНД і краін Азіі. Сімвал сілы і натхнення. У краіне прайшоў адзіны урок, прысвечаны беларускай жанчыне. Асаблівая ўвага мацярынству і фарміраванню ў школьнікаў павагі да жаночай ролі ў сучасным грамадстве. Важная частка размовы — пошук адказа на пытанне, які ўклад кожны вучань можа ўнесці ў падтрымку атмасферы любові і ўзаемнай падтрымкі ў сваёй сям'і. На уроку ў Жлобіне пабывала наша здымачная група. Мама – первый друг. Любят мам не только дети. Першы урок у семікласнікаў другой жлобінскай школы пачынаецца з размовы пра тых, хто з'яўляецца самым блізкім і радным чалавекам, хто беражліва захоўвае цяпло дамашняга ачага. Сёння напярэдадні жаночага дня падлеткі разважалі, якія асацыяцыі нараджае ў іх выява беларускі і чаму гэты год такі важны для ўсіх. Этот год вообще важен для меня, потому что это начало стартовой площадки. У нас очень много курсов, чтобы развивать лидерские качества. И если мы хотим это начать, то это именно наш первый шаг. Для меня является примером именно моя мама, потому что моя мама, она у меня тоже очень много где участвует, она всегда поддержит меня и скажет, ну, в любой момент, что я для нее самая лучшая. Урок пабудаваны як мост паміж эпохамі. З аднаго боку, вялікія жанчыны беларускай зямлі, ад мудрай Еўфрасінні Полацкай да мужных гераінь ваенных гадоў. З іншага, нашы сучасніцы. Гэты экскурс дапамагае зразумець: сіла характару, талент і стойкасць — адзіныя рысы розных пакаленняў жанчын Беларусі. Самое важное – это показать тех женщин, которые уже достигли высот, сколько они вложили труда для того, чтобы наша страна прославлялась по всему миру. Ну и, конечно, важнее даже этого личный пример. Вот как раз Людмила Анатольевна, которую мы пригласили, и она любезно согласилась прийти на наш единый урок, это вот то, что нужно, то, что необходимо детям видеть. Запрошаныя госці, выбітныя мясцовыя жыхаркі, спосаб паказаць: у кожным раёне свае гераіні. Унікальная магчымасць зносінаў для падрастаючага пакалення, каб з першых вуснаў пачуць гісторыі поспеху. У школе кажуць, такія сустрэчы — не разавая акцыя для адкрытага ўрока, а пастаянная практыка выхавання. У нас нет профессий главных и профессий второстепенных. Мне важно, чтобы каждая наша женщина, а школа – это, как правило, везде женский коллектив, чтобы каждая женщина была на своем месте. В нашем социально ориентированном государстве очень много внимания уделяется женщине, женщине-матери, женщине-работнику. И как только был объявлен этот год годом белорусской женщины, мы составили план, по которому будем работать целый год. Напрыканцы уроку пошук адказу на простае, але важнае пытанне: што можа зрабіць кожны для падтрымання атмасферы любові і павагі ва ўласнай сям'і? Дапамога, добрае слово, увага — з такіх цаглінак і будуецца свет. А што да сілы, яна ў дабрыні, мудрасці і любові. Тацяна Піменёнкава, Вольга Канавалова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». Вясновы настрой і атмасфера свята. Урачысты прыём абласной прафсаюзнай арганізацыі сабраў амаль 100 жанчын з усіх куткоў рэгіёна. Тут сустрэліся педагогі і медыкі, работнікі прамысловых прадпрыемстваў і устаноў культуры. Тыя, хто не толькі дасягае вышынь у прафесіі, але і займае актыўную грамадзянскую пазіцыю. Святочная праграма пачалася з прыемных сюрпрызаў. Для гасцей арганізавалі тэматычныя майстар-класы, а стылісты дапамагалі жадаючым дапоўніць вобраз элегантнымі укладкамі. Кожная удзельніца прыёму атрымала кветкі. Замечательное, трогательное мероприятие, которое приурочено Году белорусской женщины. Так символично, что здесь приглашены самые-самые ответственные, самые прекрасные половинки нашего общества, которые трудятся в коллективах честно, порядочно и, конечно же, дома создают покой, порядок и уют. Этот праздник для меня – это прежде всего весна, нежность, любовь. Это прекрасный повод напомнить, что женщина – это источник уюта, источник красоты и удивительной силы. Я хочу пожелать всем девушкам, чтобы их глаза сияли от счастья не только сегодня, но и каждый день. У год беларускай жанчыны свята набывае асаблівы сэнс. Гэта яшчэ адна нагода выказаць шчырую падзяку за працу і невычэрпную энергію. Арганізатары пастараліся ператварыць сустрэчу ў сапраўднае свята прыгажосці, падкрэсліць значнасць ролі жанчыны ў развіцці сучаснага грамадства. И в это время особенное мы еще раз хотим этим мероприятием сказать всем женщинам слова благодарности, нашим мамам особое почтение, нашим милым дамам молодым дерзания и успеха в дальнейшем. И, конечно, чтобы запах тюльпанов весны заходил в каждый дом, в каждую семью. Кульмінацыя прыёму — вялікая канцэртная праграма з удзелам творчых калектываў рэгіёна. Мір пачынаецца з жанчыны. Напярэдадні Міжнароднага жаночага дня Беларускі фонд міру ладзіў свята для жыхарак рэгіёна. Узнагароды абласнога аддзялення за захаванне і прапаганду гуманістычных каштоўнасцей атрымалі 35 актывістак міратворчай арганізацыі. Сярод іх педагогі, медыкі, сацыяльныя работнікі. Вышэйшай узнагароды фонду, медаля «Заслужаны міратворац», удастоена дырэктар сярэдняй школы нумар 75 Гомеля Марына Чарненка. Наша общая задача – сформировать у подрастающего поколения базовые ценности. Это любовь к родине, уважение и гуманизм. Воспитать и вырастить гражданина-миротворца, способного жить в многонациональном обществе, способного решать любые ситуации мирным путем. Ведь мир – это самое главное, что сегодня есть, что мы должны ценить и беречь. В рамках Года белорусской женщины наша большая акция, которая включает в себя массу мероприятий, которые пройдут и уже проходят в различных районах Гомельской области. Они связаны с чествованием женщин-тружениц, женщин-матерей, женщин-ветеранов. И все это мы делаем под одним брендом. Мир начинается с женщины. Это такая непреложная истина. Мерапрыемства праходзіла ў педагагічным каледжы імя Выгодскага. Дарэчы, менавіта ён першым у вобласці атрымаў статус «Каледж міру» за міратворчую дзейнасць і ўдзел у грамадска значных праектах. У Гомеле прайшло пасяджэнне маладзёжнага савета пры абласным савеце дэпутатаў. Галоўнай тэмай сустрэчы стала абмеркаванне вынікаў работы за пачатак 2026 года. Актывісты правялі дзесяткі пасяджэнняў, удзельнічалі ў прыёме грамадзян і рэалізавалі асветніцкія праекты. Мы реализовали большое количество интересных новых проектов для нашего города. Наверное, такие самые яркие, которые я бы хотела отметить, это молодежная платформа «Место притяжения», где мы собираемся каждую пятницу с ребятами, рассматриваем интересные темы. И также один из наших самых ярких проектов – это проект «Зарядись». Он заключается в том, что каждое воскресенье мы собирались с ребятами и всеми желающими жителями города Гомеля на набережной реки Сош и проводили утреннюю зарядку. Ключавым пытаннем парадку дня стала новая ініцыятыва – стварэнне асацыяцыі маладзёжных саветаў Гомельскай вобласці. У яе ўвойдуць старшыні саветаў усіх раёнаў, што дазволіць хутчэй абменьвацца вопытам і запускаць сумесныя праекты. Инициатива новая, интересная и поможет больше раскрыть проектов и реализовать их у нас на Гомельской области. Будет разработан механизм быстрого реагирования, где коллективно будем собираться, придумывать новые планы, посвященные Году белорусской женщине, спортивные, Году благоустройству, волонтерское движение, и будет все реализовываться. У бліжэйшых планах падрыхтоўка мерапрыемстваў да Дня жанчын, 40-годдзя аварыі на Чарнобыльскай АЭС і Дня перамогі. Актывісты маюць намер зрабіць акцэнт на валанцёрстве і добраўпарадкаванні. Разважанне пра галоўны закон краіны на вялікім экране. У пракат выйшаў нацыянальны фільм «Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь». Прэм'ера адбылася сёння ў кінатэатрах па ўсёй краіне. Камп'ютарная гульня, віртуальнае каханне і нечаканыя павароты сюжэта. І ўсё гэта ў адзіным рэчышчы палажэнняў асноўнага закона. Рэжысёр злучыў ігравое кіно і дакументалістыку, каб распавесці гісторыю, зразумелую маладому гледачу. Это своеобразный эксперимент. Это попытка рассказать не скучно о важном и в первую очередь ориентированная на молодежную аудиторию, чтобы на понятном для молодежи, доступном языке рассказать о важности Конституции. На самом деле фильм очень интересный, он помогает молодежи больше разобраться в том, как действует наше государство, что помогает выстраивать взаимоотношения между государством и обществом. Я бы всем посоветовал посмотреть этот фильм, потому что Конституцию нужно знать в любом возрасте. Убачыць незвычайную гісторыю пра галоўны закон можна будзе ва ўсіх кінатэатрах рэгіёна. Паўстагоддзя лінгвістычных даследаванняў. 50-гадовы юбілей адзначыла кафедра рускага, агульнага і славянскага мовазнаўства філалагічнага факультэта ГДУ імя Францыска Скарыны. Сёння на ўрачыстасці тут сабраліся кіраўніцтва установы, выкладчыкі і студэнты. За паўвекавую гісторыю кафедра выхавала не адно пакаленне мовазнаўцаў, тысячы спецыялістаў для ўсёй Беларусі. На этой кафедре прекрасный коллектив. Там костяк, который состоит из заслуженных докторов филологических наук, доцентов, а также появились молодые преподаватели, которые учатся в магистратуре, в аспирантуре, продолжают традиции кафедры. На кафедры рускага, агульнага і славянскага мовазнаўства 19 выкладчыкаў. Сярод іх 7 дацэнтаў, 2 прафесары. І аднаго з іх сёння ушаноўвалі асабліва. Яшчэ адзін юбіляр — доктар філалагічных навук, прафесар Уладзімир Коваль. 50 гадоў ён працаваў на кафедры, 30 узначальваў калектыў. Адкрыццё кабінетаў кітайскай мовы, пашырэнне міжнародных сувязяў — яго заслуга. Многим коллегам он помог защитить кандидатские диссертации. Кому-то он указал путь, по которому нужно идти для того, чтобы достичь высот на научном поприще. И мы очень гордимся тем, что мы работаем с Владимиром Ивановичем. Мы проникались его идеями в области этнолингвистики, мифологии, гендерной лингвистики и, конечно же, фразеологии, которой Владимир Иванович предан всю жизнь. На кафедры рыхтуюць спецыялістаў па рускай філалогіі, а яшчэ выкладаюць англійскую і кітайскую мову. Прымаюць і замежных студэнтаў. Зараз іх больш за 450, пераважна з Туркменістана і Кітая. У Гомельскім маладзёжным тэатры рыхтуюць падарунак да Міжнароднага жаночага дня. Гэта першая вясновая прэм'ера, спектакль «Дары вешчуноў» па матывах апавяданняў О. Генры. Чатыры гісторыі пра розныя грані кахання. Глядач убачыць, як змяняецца гэтае пачуццё ад першых нясмелых крокаў да гатоўнасці ахвяраваць самым дарагім дзеля блізкага чалавека. Рэжысёр робіць стаўку не на складаныя дэкарацыі, а на атмасферу і ігру акцёраў. Здесь много, я бы сказал, архетипичного, даже какого-то такого библейского. Пока существуют в этом огромном мегаполисе, в Нью-Йорке, вот эти точки любви, жертвы, ну, вот чего-то истинного, искреннего, настоящего, то этот город, мир будет жить. Спектакль о любви, но он не банальный, не что-то замыленное, не какая-то мелодрама или еще что-то. Это любовь не просто мужчины и женщины, это любовь отцов и детей, это любовь к ближнему, это вообще про любовь во всем мире. Это про человечность, это про жизнь, поэтому я думаю, что и молодому поколению обязательно нужно прийти на этот спектакль, потому что это не набор каких-то ярких красок или спецэффектов, это набор глубины, это для того, чтобы зритель вышел очень наполненным после этого спектакля. Прэм'ера запланавана на 6 сакавіка. Таксама пастаноўку можна будзе ўбачыць 7 і 8. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працаваў Міхаіл Сініцын. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает «Де-факто». В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Оперативность и слаженность милиционеров помогла сохранить человеческую жизнь. На железнодорожном вокзале областного центра к правоохранителям обратилась проводник поезда. В ее вагоне пожилая женщина потеряла сознание. Один из сотрудников отправился за врачом в пункт оказания первой медицинской помощи, в то время как второй вызывал скорую. Быстро сопроводив доктора через пути к вагону, правоохранители уже встречали реанимационную бригаду. После проведения всех необходимых действий они помогли врачам транспортировать женщину в карету скорой помощи. В Гомеле вскрыта схема уклонения от налогообложения, которая действовала на протяжении 4 лет. Индивидуальный предприниматель осуществлял розничную торговлю товарами через Белпочту и почтовый сервис Европочта. Взаимодействие с клиентами строилось исключительно через социальные сети. Там публиковалась информация о товарах и велась переписка с покупателями. Оплата товаров производилась наложенным платежом. При этом ИП не только не отражал объемы продаж, но и не представлял налоговой декларации. А это нарушение законодательства. В отношении предпринимателя составлены 4 протокола об административных правонарушениях. В Гомеле спасатели ликвидировали пожар в университете по улице Кирова. Пламя охватило помещение серверной на 3-м этаже 4-этажного здания. При попытке самостоятельно справиться с огнем получил ожоги работник университета. Он госпитализирован. На месте происшествия работало 5 единиц техники МЧС. Причина случившегося устанавливается. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Помните, интенсивное использование печного отопления электроприборов резко увеличивает риск возникновения пожаров. Установите в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит об опасности. В Октябрьском районе горел жилой дом. Пожар зарегистрирован в деревне Снежкова. В результате повреждено имущество в помещении кухни. Вероятная причина произошедшего – нарушение правил эксплуатации электросетей и электрооборудования. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я, Ирина Гладченко, благодарю за внимание. Хоккейный клуб «Гомель» в пятницу проведет первый матч против Бреста. Команды разыграют путевку в плей-офф. Для «Рыси» встреча выездная. Начало в 19:25. 8 марта состоится ответный домашний поединок. Стартовый свисток прозвучит в 14:25. В случае ничейного исхода через 2 дня пройдет еще одна игра. Арина Соболенко узнала свою первую соперницу в Индиан-Уэльсе. Это представительница Японии Химена Сакацуми, занимающая 136-е место в мировом рейтинге. Свой путь на теннисном турнире первая ракетка планеты начнет в пятницу. Начало матча запланировано на 22:00. Тем временем белорусская теннисистка Ирина Шиманович и россиянка Мария Козырева победили на старте парного разряда турнира категории WTA 125 в турецкой Анталии. В матче первого раунда они переиграли словенско-венгерский тандем Вероника Ильявец Пана Удварди 3-6, 6-1, 10-7. В четвертьфинале Шиманович и Козырева будут соперничать с турецким дуэтом Берфу Чингиз и Пек Ос. Белорусская делегация прибыла на зимнюю паралимпиаду. Церемония открытия пройдет 6 марта. Напомню, в главных стартах четырехлетия нашу страну представят 4 спортсменов. Это лыжники Валентина Берила, Лидия Лобан, Дарья Федькович и Роман Свириденко. Личные соревнования с участием белорусов пройдут 10, 11 и 15 марта, а 14 состоится смешанная эстафетная гонка. Баскетболистки из 3 стран примут участие в очередном розыгрыше Кубка Халипского, который состоится в Минске. На следующей неделе на площадке столичного дворца спорта будут соревноваться женские национальные сборные Беларуси, Казахстана и России, а также московская «Динамо». Матчи пройдут с 13 по 15 марта. Вход на трибуны свободны. В составе белорусской команды под руководством главного тренера Натальи Трофимовой будут готовиться 18 баскетболисток.